Чым будзе займацца Мікалай Лукашенка, чаму яго бацька зноў накінуўся на Наталлю Пяткевіч, а таксама якой дапамогі звычайныя людзі просяць у беларускіх чыноўнікаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Новая праца для Мікалая Лукашэнкі і новая праблема для Наталлі Пяткевіч. Сёння ў Лукашэнкі старэйшага прайшла спецыяльная вялікая нарада. Цяпер у Беларусі ствараюць новую элітную навучальную установу, так званы універсітэт будучыні. І з рэплік самога Лукашэнкі да яго чыноўнікаў выглядае, што гэта будзе нешта сярэдняе паміж звычайнай адукацыйнай установай, акадэміяй навук і навукова-практычным цэнтрам. Лукашенка чакае, што там будуць вучыць спецыялістаў і прыдумляць нейкія новыя матэрыялы альбо тэхналогіі, на якіх можна будзе добра зарабіць проста тут і цяпер, і называць ўсё гэта будзе акадэміяй інтэлектуальных тэхналогій. Выглядае, што адным з першых ці то навучэнцаў, ці то можа быць і кіраўнікоў той самай акадэміі стане Мікалай Лукашенка, бо як толькі юнак атрымаў дыплом аб вышэйшай адукацыі, як яго бацька тут жа паабяцаў стварыць у Беларусі новы цэнтр для навукоўцаў і інтэлектуальнай эліты. Ну а што тычыцца самой нарады, то тут публічную вывалачку ў чарговы раз атрымала віцэ-прэм'ерка Наталля Пяткевіч. Цяпер колішняя фаварытка раз за разам атрымлівае заданні па тэмах, у якіх відавочна разбіраецца не вельмі, ну і пасля ўсё скончваецца лупцоўкай на нарадзе ў начальства. Нядаўна Пяткевіч была прызначаная адказнай за хакейнае «Дынама», а цяпер вось за загадкавую лукашэнкаўскую акадэмію. Прычым, што з хакеем, што з адукацыяй, вынікамі працы сваёй чыноўніцы Лукашенка застаўся незадаволены. Напрыклад, у цяперашнім выпадку ён дакалупаўся да фармулёвак. Маўляў, а чаму гэта Пяткевіч піша выключна пра моладзь? Яна што, хоча закрыць дарогу для людзей старэйшага веку? Проста ацаніце здзеклівы тон Лукашэнкі і выраз твару яго калісьці любімай чыноўніцы. Его реализация позволит систематизировать и вывести на новый уровень работу с талантливыми ребятами, как Пяткевич пишет мне. С талантливыми ребятами. Ну, я не знаю, ребята, девчата и прочее. Ну, может, Перцова сагитировала под это. Чтобы наша, в хорошем смысле, золотая молодежь. Акрамя таго, Лукашенка зацікавіўся студэнтамі інжынерных спецыяльнасцяў, якія паступілі ва ўніверсітэты без экзаменаў па рэкамендацыі мінскага тэхнапарка. Тут ён адразу згадаў, што сам для паступлення, цытата, карачыўся, а тут у юнакоў усё прайшло надта лёгка. Карацей, непарадак, и трэба ўсё пільна праверыць. Ну, надо посмотреть, как они что там образовываются и учатся на этих инженерных специальностях. А то мы рекомендацию дали, считай, без всякого труда они поступили в вузы, но мы все-таки все присутствующие здесь как-то корячились, чтобы поступить в вузы. Так же? Сын Ірыны Абельскай цішком варочае мільёнамі, але гаворка ўжо не пра Мікалая Лукашэнку, а пра яго старэйшага брата. Дмітрый Абельскі, сын знакамітай доктаркі ад першага шлюбу, цяпер будуе фармацэўтычны комплекс за 10 мільёнаў даляраў. Як пішуць расследавальнікі праекта бюро, прадпрыемства пад назвай «Фармасайенс» будзе знаходзіцца ў адмысловай эканамічнай зоне Вялікі камень і плануе стаць буйным гульцом на рынку медпрэпаратаў. Новы завод будзе спецыялізавацца на выпуску кропляў для вачэй, і яго праект прадугледжвае выхад на магутнасць да 10 мільёнаў упаковак у год ужо ў 2027 ці максімум 28 годзе. Адным з 4 заснавальнікаў амбітнай кампаніі стаў Дмітрый Абельскі, доктар-афтальмолаг і старэйшы сын маці Мікалая Лукашэнкі Ірыны Абельскай. Разам з ім сярод бенефіцыяраў значыцца Олег Пазняк, заснавальнік і топ-менеджер сеткі афтальмалагічных клінік вока, ды Андрэй і Валерый Ярамчукі, чыя сям'я кантралюе фармкампанію «Фармтэхналогія». Лукашенка нечакана звольніў аднаго са сваіх важных сілавікоў. Віталь Наркевіч быў вызвалены ад пасады намесніка камандуючага ўнутранымі войскамі Міністэрства ўнутраных спраў па тыле. Адпаведны ўказ быў падпісаны Лукашэнкам 3 жніўня. Сваю пасаду Наркевіч займаў з чэрвеня 22 года, і што стала прычынай яго адстаўкі, пакуль невядома. Асоба новага намесніка камандуючага таксама пакуль трымаецца ў сакрэце.
Беларусы звярнуліся да чыноўнікаў з просьбай аб дапамозе, але ў адказ пакуль толькі цішыня. Пасля апошніх падзей беларускія бізнэсоўцы просяць улады дапамагчы айчынным пацярпелым прадаўцам Wildberries, бо ажно каля 22 тысяч беларускіх кампаній і прадпрымальнікаў апынуліся пад пагрозай велізарных страт праз пажары на расійскіх складах. Паколькі Marketplace можа паспрабаваць спісаць усё на форс-мажор, то беларусы звярнуліся непасрэдна да свайго ж міністэрства эканомікі. Прадпрымальнікі просяць улады ўмяшацца на найвышэйшым узроўні і праз дыпламатычныя каналы прымусіць гіганта рытэйлу выплаціць кампенсацыі. Таксама яны звярнуліся асабіста да першага намесніка міністра эканомікі Івана Віжнаўца з просьбай тэрмінова арганізаваць сумесную працоўную нараду і выпрацаваць план дзеянняў па абароне беларускага бізнесу. Праўда, што на гэта адказалі чыноўнікі і ці адказалі яны ўвогуле хоць нешта, пакуль невядома. Прынамсі, міністэрства эканомікі маўчыць і ніякіх афіцыйных заяў з гэтай нагоды не было. Таму паралельна мінскі сталічны саюз прадпрымальнікаў рыхтуецца да іншага варыянта. Эксперты саюза ўжо выпрацавалі план дасудовай фіксацыі страт і рыхтуюць глебу для калектыўнай судовай абароны, калі Marketplace адмовіцца пакрываць шкоду мірным шляхам. Дзіўнае шчасце Юрыя Караева. Былы міністр унутраных спраў з асалодай расказаў, як выконвае апошні загад Лукашэнкі. Нагадаем, што нядаўна быў агучаны новы план, і цяпер за дробныя правіны нягеглых работнікаў сельскай гаспадаркі будуць адпраўляць у войска. І кіраўнік Гродзенскай вобласці Юрый Караеў пахваліўся, што ён ужо сабраў каля 3 десяткаў такіх работнікаў. У нас таких пару-тройку десятков набралось, как я шучу, на взвод мы их набрали. Это те, кто не понял, что все работают на урожай и решил на этом или нажиться, или какие-то еще свои вопросы решить. Ну, расхитители, как раньше говорили, социалистического имущества, да, народного добра. Паводле Караева спачатку чыноўнікі, сілавікі і ваенкаматы ацэняць фізічны стан людзей і глыбіню іх правіны. Пасля частку сапраўды адправяць на зборы на паўднёвую мяжу, а частку пашлюць прымусова працаваць, але цяпер ужо на будоўлі вайсковых аб'ектаў. Остальных отправим на так называемые работы оборонного характера. Это у нас сейчас стройбата нету в стране, но есть инженерные подразделения, и без оружия потаскать шпалы, покопать что-нибудь, поукладывать рельсы или какую дорогу им будет самое полезное. Чтобы сравнили, как это вот без зарплаты в армейских условиях в палатке, может где-то пожить или в лесу. Потом вернуться остальным, расскажут, что лучше работать в сельском хозяйстве. Поэтому есть у нас такой один уже готовящийся взвод со всей области. У цэнтры Мінска тэрмінова змяняюць межы ахоўнай зоны гістарычнага цэнтра, каб пачаць там нейкую таямнічую будоўлю. Адметна, што яшчэ пару гадоў таму будаваць на гэтым месцы забараніў асабіста Лукашенка, але цяпер ён ужо падобна ўсё дазваляе. Гаворка ідзе пра тое, каб пазбавіць ахоўнага статусу частку сквера Старосцінская слабада на Старажоўскай вуліцы. У 2018 годзе там ужо хацелі ўзвесці моладзевы забаўляльны цэнтр і нават знайшлі інвестараў, гатовых укласці ў праект $20 мільёнаў. Але пазней Мінгарвыканкам прапанаваў адмяніць будаўніцтва, патлумачыўшы гэта неабходнасцю захаваць грамадскі парк і не перагружаць інфраструктуру цэнтра сталіцы. Такая прапанова чыноўнікаў была падтрыманая асабіста Лукашэнкам, і на праекце быў пастаўлены крыж. Але цяпер праз выключэнне участка з зоны аховы ландшафту прамая юрыдычная забарона на новае будаўніцтва знікае. Што менавіта хочуць пабудаваць на гэтым месцы, пакуль не зразумела. Але падобна, што ў палацы незалежнасці ўжо быў выдадзены дазвол. Гэта можа сведчыць, што праектам будуць займацца альбо нейкія блізкія да ўладаў кампаніі, альбо нейкія лукашэнкаўскія сябры-замежнікі, напрыклад, арабы альбо кітайцы. Следчы камітэт расказаў падрабязнасці справы так званага маньяка-ліфцёра Юрыя Дзям'янова. Цяпер расследаванне яго справы завершанае і матэрыялы рыхтуюцца да перадачы ў суд.
Дык вось аказалася, што агулам Дзям'янаў забіў 9 чалавек, і ўсе яны былі маладымі жанчынамі ці дзяўчатамі-падлеткамі. Яшчэ 2 ахвяры пасля яго нападаў выжылі. Усе злачынствы былі здзейсненыя з 96 па 99 год, а затым Дзям'янаў спыніўся проста таму, што вельмі баяўся быць затрыманым. Ну а мянушку ліфцёр ён атрымаў, бо нярэдка нападаў на жанчын у пад'ездах і ліфтах. Цяпер Дзям'янаву выставілі абвінавачанні па цэлым шэрагу самых сур'ёзных крымінальных артыкулаў. Але ж серыйны забойца не атрымае ані пажыццёвага, ані найвышэйшую меру пакарання. Праз юрыдычны казус максімум, які яму свеціць, гэта 15 гадоў калоніі. Парадаксальна, але сёння ў Беларусі па некаторых палітычных справах даюць і больш. Справа ў тым, што на карысць злачынцы згуляў час. Дзям'янаў здзяйсняў свае чорныя справы ў 90-е, а цяперашні крымінальны кодекс запрацаваў толькі ў 2001, таму маньяка павінны судзіць па крымінальным кодексе БССР 1960 года. Праз даўніну падзей і юрыдычныя нюансы старога кодексу прысудзіць расстрэл Дзям'янаву ніяк нельга, толькі даць не больш за 15 гадоў. І такім чынам, нават калі маньяк атрымае максімальна магчымы тэрмін, то ён выйдзе на свабоду раней за 2040, і тады яму будзе каля 68 гадоў. Вядомы беларускі спявак Сяргей Міхалок атрымаў 4 гады калоніі. Яго вінавацілі ў абразе Лукашэнкі і распаліванні варожасці. І цяпер мінскі гарадскі суд агучыў свой вырак. Праўда, ёсць важны нюанс. Артыста судзілі завочна, бо ён даўно жыве за межамі Беларусі. Беспакаранасць і ўседазволенасць беларускіх сілавікоў прывялі да нечаканага злачынства. 47-гадовы жыхар Мінска вырашыў скарыстацца страхам беларусаў перад людзьмі ў пагонах. Мужчына хадзіў па крамах і прадстаўляўся супрацоўнікам КДБ, міліцыі ці іншага сілавога ведамства і праводзіў ліпавыя праверкі. Пасля ён запалохаваў прадаўцоў і браў сабе нешта, нібыта, каб не заводзіць справу. Напрыклад, у адным з гандлёвых павільёнаў мужчына прыняў у падарунак туалетную ваду. Праўда, скончылася ўсё тым, што да псеўдасілавіка прыйшлі ўжо сілавікі сапраўдныя. Яго затрымалі амапаўцы і цяпер на мужчыну завялі крыміналку за махлярства і самавольнае прысваенне звання службовай асобы. Зорка спектакля для Лукашэнкі пайшла на павышэнне. 3 гады таму падчас яго прыезду ў Ветку, што на Гомельшчыне, адбылася выпадковая сустрэча з усім задаволенай мясцовай жыхаркай. Добрый день! Это самые стойкие, героические люди, которые не сбежали из Ветки в свое время. Александр Григорьевич, как мы рады вас видеть. Какие у вас есть проблемы на сегодня? Проблем нет, мы вас ждали. Не может быть. Не У нас может так быть. красиво, такая ветка преобразилась 4 года У вас назад. красиво, да, но, чисто, аккуратно. но проблемы все равно должны быть. Везде. Выпадковай жанчынай на відэа яўна не выпадкова аказалася Тамара Убожанка, ідэолаг мясцовага лясгаса і дэпутатка райсавета. Ну а цяпер жанчыну, якая ніколі і ніяк не была звязаная з журналістыкай, прызначылі адразу галоўнай рэдактаркай газеты «Голас Веткаўшчыны». Убожанка ўжо правяла першую планёрку на сваёй новай працы, дзе, цытата, адзначыла ключавыя напрамкі развіцця выдання. Ужо на гэтым тыдні на ўсёй тэрыторыі Беларусі тэмпература паветра перавысіць 30 градусаў, а па поўдні месцамі чакаецца і плюс 40. У сувязі з гэтым медыкі нагадваюць, што трэба піць шмат вадкасці, па магчымасці не выходзіць на сонца, асабліва ўдзень, і насіць галаўныя ўборы ды лёгкую вопратку з натуральных тканін. Пажылым і людзям з хранічнымі захворваннямі на гэтыя дні лепш увогуле адмовіцца ад паездак, а калі гэта немагчыма, то абавязкова браць з сабой усе неабходныя лекі і ваду. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.